Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры, чарговая наша сустрэча, як заўсёды пачынаю з цытаты. Паэт не павінен думаць пра сваю адпаведнасць ментальнасці народа. Калі ён сапраўдны паэт, то ён адпавядае ад нараджэння па сутнасці сваёй. У гэтым перакананы мой сённяшні суразмоўца, вядомы беларускі паэт Леонид Дранько-Майсюк. Добрый дзень, Леня. Добрый дзень, Наум. Леонид Дранько-Майсюк, беларускі паэт, нарадзіўся ў Давыдгарадку Брэсцкай вобласці. Скончыў Маскоўскі літаратурны інстытут імя Горкага. 20 гадоў працаваў рэдактарам выдавецтва «Мастацкая літаратура». Аўтар вялікай колькасці паэтычных зборнікаў, выступае як празаік. На яго словы напісана больш за 40 песень. Леонид Дранько-Майсюк, лаўрэат прэміі «Залаты апостраф». За лірычныя творы майго госця называюць апошнім рамантыкам Мінска. Леонид Васильевич, апошні романтык Мінска, но я думаю, все-таки не апошні. Будем спадзявацца, ты аднойчы напісаў, што масавы ўсплёск да паэзіі цалкам магчымы. А вот сёння мы, на жаль, гэтага ўсплёска не назіраем. Іншы час, іншая музыка, іншая прастора узнікла, у якой мы існуем. Я думаю, што в этой просторе поэзия не знікла, поэзия ёсць, з'яўляюцца вершы, з'яўляюцца яркія паэтычныя кнігі. І на нейкім новым этапе, на нейкім новым сацыяльным павароце увага да паэзіі як жанру, як да вялікага мастацтва слова, абавязкова вернецца, абавязкова будзе, і зноў да паэтаў будуць падыходзіць, браць аўтографы, выказваць словы удзячнасці, як гэта было тады. А той час мы добра сапраўды памятаем. Проста трэба ісці па гэтай не заўсёды светлай дарозе, і абавязкова адбудуцца тыя змены, якія нас, як стваральнікаў паэзіі, як аматараў паэзіі, абавязкова задаволяць. І там мы высветлім шмат што, у тым ліку, хто апошні рамантык Мінска, хто апошні рамантык нашай вялікай беларускай прасторы. Шмат што высветліцца ў нашай цудоўнай паэтычнай будучыні, у якую я веру. Таму што пра гэта сведчыць наша беларуская культура, карнявая сістэма, якой вельмі і вельмі глыбокая. Мы ведаем нашу гісторыю. Наша гісторыя дастаткова драматычная, дастаткова трагічная, але беларускі дух ніколі не знікаў. І з гэтай беларускага духу і вырасла вялікая беларуская паэзія. З'явілася слова Янкі Купалы, Якуба Коласа, майго любімага Максіма Богдановича. І з гэтай беларускай музыкі, вечнай па сваёй сутнасці, у бліжэйшай будучыні народзяцца новыя нашы геніі. Я вечны аптыміст, і я ў гэта веру. І вот калі мы гаворым пра Мінск увогуле, твае многія вершы прысвечаны Мінску, прысвечаны мінскім вуліцам. І сапраўды рамантычнае такое ўяўленне пра нашу сталіцу, пра гэты горад, які стаў для цябе, як і для мяне, родным. Тваё выказанне пра тое, што паэзія павінна быць народнай. У чым сутнасць народнасці паэзіі, на твой погляд? Таму што экзістэнцыялізм, так сказать, пісаць пра сябе, пра свае пачуцці, гэта народнасць, ненароднасць, і ўвогуле, што такое народнасць у паэзіі? Я выхоўваўся ў той сям'і, у якой любілі складныя вершы. І калі мама на памяць чытала Янку Купалу альбо Якуба Коласа, то, скончыўшы чытанне, яна абавязкова казала: «Ой, як складна!» І гэта мяне вучыла, гэта на мяне ўплывала, што паэтычная мова павінна быць складная. Я сам да гэтага
імкнуся. І вось гэтую складнасць, гэтае суладдзе, гэтую гармонію я яшчэ школьнікам шукаў у сваім Давыдгарадку і знаходзіў, скажам, у тых жа старажытных назвах давыдгарадоцкіх вуліц. Я вывучыў усе урочышчы давыдгарадоцкія, усе завулкі, в сэнсе, як яны раней называліся. А кветкі, ты ведаеш усе кветкі таксама. Дык вось я рос на вуліцы Кадак, побач была вуліца Аселіца, Радзічы, Лужок і гэтак далей. Калі я стаў жыць у Менску, першае, што я зрабіў, паводле давыдгарадоцкага правіла, я вывучыў старажытныя старыя назвы менскіх вуліц. Таму што ў гэтых словах, у гэтым гучанні жыве вялікая прытоеная паэтычная сіла, якая мне, як літаратару, мне, як аматару беларускай паэзіі, дапамагае жыць. І таму аснова паэзіі, яна сапраўды народная. Паэзія павінна быць яснай, празрыстай, зразумелай. Скажам, я зайздрошчу Веры Вярбе, якая сказала: «У суботу Янка ехаў ля ракі, пад вярбой Алёна мыла ручнікі». Як это цудоўна, як это зразумела. Яе штаны малыя і спадніца вузкая. Гэта твае вершы, гэта полька беларуская? Гэта полька беларуская. Толькі зойдзе ў хату госць, будзе взята чарка, ёсць гармонік, бубен ёсць, чым не гаспадарка. Гэта, дарэчы, любімы верш майго бацькі. І калі ты верш загучаў як песня, і песня адразу спадабалася там, у Давыдгарадку, то да майго бацькі падыходзілі людзі на базары і віншавалі яго з гэтым творам і прасілі праз бацьку перадаваць мне прывітанне. Настолькі гэты верш, настолькі гэтая песня ім спадабалася якраз сваёй складнасцю, сваёй яснасцю, сваёй гармоніяй і сваёй беларускай нацыянальнай празрыстасцю. Жыццё ўвогуле вельмі складанае. Само па сабе наше штодзённае, будзённае жыццё, яно нам прыносіць шмат клопатаў, шмат праблем, якія часткова самі вырашаюцца, але ўсё-такі значная іх частка невырашальная сама па сабе, і мы павінны паклапаціцца пра тое, каб гэтых клопатаў, гэтых праблем не было. Дык вось, навошта творчасць напаўняць незразумелымі метафорамі? Навошта пры дапамозе вершаванага слова заблытваць і без таго заблытанае жыццё? Раней мне падабалася быць незразумелым, паэтычна-метафарычным, загадкавым, але ўсё-такі гады схіляюць да жыццёвай яснасці і ў творчасці. І Караткевіч, і Шчадрына, вось твая цешча, гэта таксама частка тваёй біяграфіі? Гэта частка маёй біяграфіі, частка майго творчага жыццяпісу. Калі Давыдгарадок пачатак жыцця і пачатак творчасці, то Масква – это працяг і творчасці, і пачатак сямейнага майго уласнага жыцця. У Маскве я увайшоў у сям'ю Валенціны Міканоровны Шчадрыной. Я літаральна з першых дзён адчуў, зразумеў, што у сям'і Валенціны Міканоровны існуе культ беларускага пісьменніка Уладзіміра Караткевіча. Сама Валенціна Міканоровна шмат пра Уладзіміра Караткевіча мне асабіста расказвала. І яе апавяданні былі змястоўныя, цікавыя, трывожныя. Яна расказвала пра Караткевіча з такім жаночым неспакоем. Яна гаварыла, што Уладзімір Караткевіч як творца жыве пад уплывам сваіх эмоцый, а што ягоныя пачуцці вельмі часта узвышаюцца над яго рацыянальнай асновай. І гэта яе трывожыла. Одну з цытат я вот усё-таки прачытаю. Кожны паэт мусіць напісаць кніжку добрай практычнай прозы. Ці напісана гэтая кніжка Леонідам Драньком Масюком? Ну, я спадзяюся, што такую кніжку я напісаў. Яна называецца «Горад Боны і Давыда».
Гэта сапраўды практычная проза пра мой родны Давыд-гарадок, пра тое, як у Давыд-гарадку жылі, пра ягоную багатую гісторыю, пра традыцыі, пра тое, як у Давыд-гарадку рабілі лодкі, як капалі агароды, як сеялі кветкі, якая кухня у Давыд-гарадку была. Так што это кніга практычная. Цяпер ты займаешся яшчэ і даследчыцкай дзейнасцю, навуковай, можна сказаць. Ну, магчыма, это даследчыцкая дзейнасць, магчыма, крыху навуковая. Для мяне это эмацыянальна архіўная работа. Вот апошнія гады я дастаткова шмат працую ў архівах, каб што цікава даведацца пра нашу гісторыю, пра нашу літаратуру, пра таго, ці інша наша нацыянальная дзеяча, трэба ісці в архіў, трэба сур'ёзна працаваць у архівах. У нашых архівах ёсць усё. І вось у выніку гэтай працы з'явілася аповесць пра Максіма Танка, якая называецца «Натуральны, як лінія небасхілу». Гэта словы Максіма Танка пасля чарговага суда над ім польскай Феміды. Гэты суд яго апраўдаў. На гэтым судзе сам Максім Танк быў не толькі абвінавачаны, але і сам сябе абараняў, ён быў адвакатам. І вось вынік быў станоўчы, вынік быў памысны, суд я апраўдаў, і вось ён выйшаў на сонечную Віленскую вуліцу з гэтага суда. І шчаслівы 23-гадовы Максім Танк сказаў: «Я натуральны, як лінія небасхілу». Мне эта фраза так спадабалася. Гэта як формула наша нацыянальнае беларускае шчасця. І таму я так і назваў сваю кнігу. І яшчэ адзін твор паводле сваіх архіўных пошукаў з'явіўся ў мяне. Гэта аповесць пра нашага вялікага рэлігійнага пісьменніка, пра аднаго з заснавальнікаў беларускай хрысціянскай дэмакратычнай партыі, пра знакаміта ксяндза Адама Станкевіча. Эта аповесць ёсць, яна напісана. Так, зараз яна знаходзіцца на стадыі маёй унутранай рэдактарскай дапрацоўкі. І гэтая аповесць называецца «Усе бачылі нястачу віна». Леонид Васильевич, наше бліцапытанне коротка. Вось Беларусь гэта, прадоўжа, калі ласка. Беларусь гэта... Гэта маё асабістае шчасце. Калі б раптам была такая магчымасць, з якой бы выбітнай асобай гістарычнай ты хацеў бы сустрэцца? Я хацеў бы сустрэцца з каралевай Бонай. Назавіце, калі ласка, 3 кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу. Што зараз ты чытаеш? Тутэйшыя Янкі Купалы, 2 душы Максіма Гарэцкага і «Дзікае паляванне караля Стаха». Гэты цудоўны, дынамічны, на ўсе часы цікавы раман у Владзіміра Караткевіча. А што я чытаю? Я чытаю в асноўным мемуарную літаратуру. На маім чытацкім стале знаходзіцца мемуарная кніга Барыса Данілюка. Азіраючыся расою выетымі вачыма. Вось так называецца эта цікавая кніга. Яна пра заходнюю Беларусь, пра 1920-1930-е, пра ваенныя гады. Яна пра тое, як беларусы тады жылі. Яна пра тое, што сям'я нараджалася ў працы, што дзеці выхоўваліся працай, што хлопчык, якому ўжо 13 гадоў, ён ужо касіў. Дзяўчынка, якой 14 гадоў, яна ўжо даіла карову, а то і ў ранейшым узросце. Чалавецтва абавязкова вернецца да такога метаду выхавання, да выхавання неабходнай, простай сялянскай працай. Ну і апошняе пытанне, што для вас беларуская мова? Беларуская мова для мяне асабіста гэта маё жыццё.
Што ж, дзякуй. Жадаю табе быць натуральным, як лінія небасхіла. Усяго найлепшага да пабачэння. Нагадаю нашым тэлегледачам, што госцем маім і суразмоўцам сёння быў Леонид Васильевич Дранько-Масюк, вядомы беларускі паэт, празаік, крытык і ўсе астатнія іпастасі, звязаныя з літаратурай.